Біяграфія Івана Шамякіна. Нарадзіўся Іван Шамякін 30 студзеня 1921 года ў вёсцы Карма Добрскага района Гомельскай вобласці ў сям'і селяніна. Сям'я была беднай, і з 1925 года бацька стаў працаваць лесніком у Цярэшкавічах пад Новай Беліцай. Пераезд да месца бацькавай службы, па сведчанню пісьменніка, быў першым моцным жыццёвым уражаннем. У памяці засталіся прыгожыя мясціны, дубы на беразе Сожа і першы раз убачаны параход на гэтай рацэ. Праз год маці з дзецьмі па нейкай прычыне вярнуліся ў вёску Карма. У 1927 годзе пераехалі на новае месца бацькавай працы, у леснічоўку, пад пясочнай будай Церахоўскага раёна. Чытаць вучыўся сам з дапамогай бацькі. У школу пайшоў толькі на 10-м годзе. Да 5 класа вучыўся ў вёсцы Крацоўка. Часта змяняў школы з-за пераездаў з аднаго месца на другое, але вучыўся добра. Пасля заканчэння 7 класаў Макаўскай школы паступіў у Гомельскі тэхнікум будаўнічых матэрыялаў. Скончыў яго ў 1940 годзе. Месяца паўтара папрацаваў у Беластоку тэхнікам райпрамкамбіната. Потым быў прызваны ў армію. Служыў Іван Шамякін у Мурманску ў зенітна-артылерыйскай часці. Вайна застала яго камандзірам граматы. Перамогу сустрэў на Одары. Дэмабілізаваўшыся ў восень 1945 года, Іван Шамякін вяртаецца ў вёску Пракопаўка. Там была жонка, з якой на доўгія гады яго разлучыла вайна. Ён працуе выкладчыкам беларускай літаратуры і мовы. Завочна вучыцца ў Гомельскім педінстытуце. Потым пераязджае ў Мінск на вучобу ў рэспубліканскую партыйную школу. Скончыўшы яе, прысвячае сябе мастацкай творчасці. Пачаў сваю творчасць Іван Шамякін з вершаў на першым курсе тэхнікума. Спачатку пісаў употы ад таварышаў, але на другім курсе ён ужо змяшчае іх у насценнай газеце, чытае на студэнцкіх вечарах. На трэцім курсе ён прымае актыўны ўдзел у літаратурным аб'яднанні пры газеце «Гомельская праўда». У час вайны Іван Шамякін не пакідаў пісаць вершы. Імі можна было неаднакладна адгукацца на падзеі, але поспех яго чакаў у галіне прозе. Ён напісаў гісторыю дывізіёна, а пра адзін з эпізодаў вайны расказаў у апавяданні «У снежнай пустыні». Служачы некаторы час, пасля заканчэння вайны ў Германіі, Іван Шамякін напісаў аповесць «Помста», якая была надрукавана ў 1945 годзе ў часопісе «Полымя». Памёр Іван Шамякін 14 кастрычніка 2004 года.